Прывітанне! Сёння я вам прочитаю казку Владимира Короткевича «Жабки и черепаха». Ну что, слухайте. На березе маленького ляснога возера болотца разгарланися, разышліся и наладили концерт жабы. Церышыў на іхнія галоўкі цёплы дожджык, свяціла праз яго сонца. Весело было жабкам, вось яны і спявалі. І тут прыплыла з пратокай з такога самага суседняга балотца возера вялікая балотная чарапаха. Жыла яна адна, пачула вясёлыя спевы і вось прыплыла, вынырнула, напалову вылезла на бераг і вся аж зморшчылася ад асалоды. Надта добра спявалі жабкі. «Жабки, жабки, добрый день!» «А ты что, за цуда-юда?» – спытали жабки. «Я чарапаха. Бачыць такога не бачылі, чуць гэткае не чулі. Значыць, не можа цябе быць». «Ды ёсць жа я!» – сумна сказала чарапаха. «І як жа вы добра спяваеце! Паўтарыце, калі ласка, проста салаўі!» «Можам!» – сказали улешчаныя жабкі. «Кума, кума, боршчык варыла!» «Выдатна!» – сказала чарапаха. «Выключна! Жабкі, жабкі, прыміце мяне у свой хор!» «А ты спяваць умееш?» «Не, я слухаць люблю». «Дык слухай здалёк! Ну ці прывядзі сястру, якая ўмее». «І яна не ўмее!» – сумна сказала чарапаха. «Мы, чарапахі, не ўмеем спяваць. Голосу нам не дадзена». «Дык на што ты нам тады?» – спыталі жабкі. «А слухаць вас хто будзе? Хваліць». «Нас і так усе чуюць, і ўсе хваляць». «Ну і я ціхенька сядзела б, ды і хваліла», – сказала добрая і разумная чарапаха. «Дык ты, можа, яшчэ нешта ўмееш?» – спытала галоўная жаба ў хоры, якая аж дзьмулася ад важнасці. «Ну, плаваць умею». «Ныраць?» «Ха, гэта і мы умеем. А скакаць умееш?» «Не», – уздыхнула чарапаха. «Нічога ты не ўмееш, а мы яшчэ нясём ікру жабурыня». «А я замест яе яйкі нясу», – сказала чарапаха. «Вялікія». «Фу», – сказала галоўная. «Яйкі. Добра, ну паспрабуй усё ж заспяваць». І чарапаха зарыпела. Свеціць месячак з гары на глыбокія віры, на шчытах у чарапах сіняе святло гарыць. «Слова нішто сабе», – сказали жабы. «Ну але ж голас, бррр». «Дык я вам словы, а вы б спявалі. Но словы у нас і не горшыя. Самі прыдумалі, што варыла, кума, кума, борщ, борщ, буракі». «Добрые словы», – сказала чарапаха, «але галасы у вас лепшыя». «А што гэта за шчыты ў чарапах?» – спытала галоўная. «Ну, вось тое, што на мне». «Гэта карычневая? Гэта брыдкая?» «Ну не, ну мы вось такія прыгожыя, зялёныя, бліскучыя». «Жывыя», – сказала чарапаха, – «усе прыгожыя». «А чаму гэта завецца шчытом?» – спытала маладзенькая жабка. «Ну, яна цвёрдая». «Няўжо? Вой, быць не можа». І самая смелая жаба падплыла асцярожна і дакранулася да панцыра лапкай. «Вой, яна ж як жалезная». «Ну і што?» – сказала чарапаха. «Цвёрдая, голасу не мае». «Ну, усё роўна вы мне падабаецеся, спяваеце прыгожа, а мне адной сумна». Але жабы ўжо разышліся. «Жалезная жаба!» – зарагатала самая насмешлівая. «А мы, мяккія жабкі, зялёныя, жалезныя, гы-гы-гы». Чарапаха пачала крыўдаваць. «Кожная жывёла розная, а я карысная. І мы карысная, а ў цябе голасу няма, карычневая. Жаба ў танку!» – пажартавала насмешніца. Пакрыўдзілася бедная чарапаха. Нырнула і паплыла ў пратоку, а пасля і ў сваю азярынку. А жабы, гледзячы на яе бурбалкі, зноў завялі сваю валынку з катрынкай.
буракоў не было, бурачкі наварыла. І што? І ці добра гэта атрымалася? Тут сабе жабкі весела спяваюць дурныя словы добрымі галасамі, а там чарапаха, што не мае голасу, але ведае добрыя словы, ляжыць сабе пад вадой, пад святлом месяца, пакрыўчаная і адзінюсенькая. І на што? Калі ты зялёны і мяккі, лай таго, хто карычневы і цвёрды. Ты вось ходзіш на 2 нагах, а кот на 4. Ну і няхай сабе. Ой, дрэнна вы зрабілі, жабкі. А ну, марш у чарапахі прабачэння прасіць. Прабач нас, чарапаха. Добра. Ну вось і ўсё. Да пабачэння. Гушки, прилетели птушки, сели на воротах у червоных ботах, стали сокотати, что сыночку дати. А, а.